Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэа хацеў паказаць вельмі цікавы брак 5 копеек узору 2009 года літоўская чаканка. Тут у нас ідзе брак двойны выкус. Першы выкус знаходзіцца вось тут унізе з левага боку. І тут невялічкі такі мікравыкус яшчэ знаходзіцца вот з левага боку, но крыху вышэй ад першага выкусу. Можем разглядзець. Тут вот амаль і не заўважыш яе, маленькі выкус. Ну і тут є такі большы выкус. Такія бракі купляю да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа звяртацца да мяне, магу набыць у вас. Давайте разглядзім аверс і пабачым тут старую літоўскую чаканку. Манета павінна важыць 2,7 граму. Паглядзім, колькі наша важа. 2,73. Даже больш, чым павінна. Значит, нарыхтоўка большая была на вагу. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!